Коропова Кацярына, вучаніца дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 45 горада Магілёва. Верш Аркадзія Куляшова «Над брацкай магілай». Ёсць пад стараю Русаю руская вёска Лажыні. Там, нібы ў Беларусі, і вербы растуць, і рабіны. Там жаўцеюць прыгожыя краскі за вёскай у лузе. Там ржавеюць варожыя каскі, нібы ў Беларусі. Там магіла ёсць брацкая, у лузе за вёскай Лажыны. Там хлапцы беларускія чэсна галовы злажылі. Мы без слёз іх хаваем, памятаем пра свой абавязак. Нашы слёзы саромяцца мужных вінтовак і касак. Мы не плачем, хоть знаем, не просто солдатские кости засыпаем мы жвірам холодным, а большае штосьці. Засыпаем мы твары з вачамі і вуснамі тымі, на якіх пацалункі дзяцей і жанок не астылі. Жвірам сыплем на рукі, якія дзяцей тых насілі. Жвірам сыплем на ногі, якія паўсвету схадзілі. Ногі просяцца ўстаць, яны стомы ў дарозе не чулі, ды ўвагналі ў магілу іх сілу варожыя кулі. Рукі хочуць яшчэ да грудзей прытуліць сваіх сірат, ды з варожыя ласкі паганы долг цесны ім вырат. Хоць прымае іх гэта зямля, як сыноў сваіх шчыра, але просяць іх вочы хоць жменьку палескага жвіра. Толькі дзе ж яго ўзяць, як яны Беларусь пакідалі, з сабою ў дарогу мяшэчкаў з зямлёю не бралі? Што ім з жменькай зямлі той, ты ўся ім патрэбна радзіма, а ў дарожным мяшочку ўмясціць цябе ўсю немагчыма. Паспрабуй у дарогу забраць тыя пожні, палі і крыніцы, тыя пушчы, што могуць хіба толькі ў сэрцы ўмесціцца. Беларусь моя, родная, як жа я рвуся яшчэ раз, пеша ўсю цябе змераць, увесь і чабор твой, і верас. Сэрца просіць шляхоў, што цяжкім маім ботам па сілу. Наглытацца хачу туманоў, твайго ветру і пылу. Наглытацца хачу за сябе і за тых, хто не стане з нябыту. Вочы просяць нябёсаў тваіх, ім твайго не хапае блакіту. Мы сяброў засыпаем зямлёй, ленінградцы, татары, узбекі. Мы клянёмся варожай крывёй напаіць беларускія рэкі. Мы салют аддаём, памятаючы свой абавязак. І не плачем, бо слёзы суровых саромяцца касак.